Вітаем, шановнае гаспадарства, ў праграме «Край». Каб ацаніць наша з вамі жыццё, мы звычайна параўноўваем яго з жыццём народаў суседзяў. Каб зразумець сваіх сучаснікаў, саміх сябе, мы мусім азірнуцца назад, у глыбіню стагоддзяў, прыслухацца да галасоў далёкіх продкаў, прыгледзецца да плёну працы іх рук і іхніх душаў. Менавіта гэтаму духоўнаму набытку папярэднікаў і прысвяціў сваё жыццё вядомы беларускі этнограф, фалькларыст, публіцыст, мовазнавец Александр Сешпутоўскі. Ягонае дзяцінства прайшло тут, на ўзбярэжжы на той час паўнаводнай, вірлівай палескай ракі Лані. Над Ланню, у перэвалагах і Чудзіне, у дзесятках іншых палескіх вёсак ён упершыню пачуў цудоўныя палескія песні ды казкі. Ужываўся ў паэтычную драматургію народных свят і абрадаў. Сюды, стаўшы навукоўцам, ён і прыязджаў неаднойчы збіраць для нашчадкаў гэты неацэнны духоўны скарб, насапашаны палешукамі. Эта маляўнічая вёсачка вельмі блізкая для Александра Казіміровича. Лічы радзімай яго тут таксама знаходзіў этнограф, фальклорыст таленавітых людзей. Праўда, менш, чым у навакольных вёсках, скажем, у маім родным Чудзіне, менш значна, але это не таму, што там менш людзей было таленавітых, проста ввогуле невялічкая вёсачка. Па сутнасці тады, відаць, быў хутар. У што ён патроху ператвараецца і цяпер. Але, даў Бог, наладзіліся дарогі, маляўнічыя мясціны па-ранейшаму, от желез побач. Прыязджаюць людзі і з Мінска, і са Смуцка, і з Ганцавіч, напэўна, у кагосьці ёсць свой родавы дом, сядзіба. Ну, вот мы идем по улице, где жила знакомитый человек, переонгацкий, маці 19 дзяцей, Марыя Вечар. На жаль, Мікола, мы не засталі яе. Мы б зайшлі да яе пагутарылі. 2 месяцы назад, вот, як кажуць вяскоўцы, яна памерла. Ну, а в часы Сешпутоўска, напэўна, это была б не рэдкасць. Напэўна. Прыемна тут пабываць, пахадзіць по этой зямлі. І малайцы, што вуліцу назвалі, і паставілі знак, і памятаюць людзі дасюль. Яго мала хто бачыў ужо, але я яшчэ сустрэў яго племянніцу. Это недзе ў 70-х гадах, в канцы 70-х гадоў таго стагоддзя. Яна расказвала, што это памятаю дзядзьку. Ён рабіў сюды экспедыцыі навуковыя. І прыязджаў дзядзька і апісвала. Фотаздымка не было, але вельмі лёгка паверыць, таму што яна дакладна апісвала свайго дзядзьку. Такі грэчны, стройненькі, такі зграбны чалавек, гаваркі з вусікамі абавязкова. Ну, шляхцюк такі быў. Інтэлігентны чалавек вельмі. Ну, а вось гэтае бясконцае вяртанне Сешпутоўска сюды, у гэты куточак, дзе сёння сыходзіцца 3 раёны ажно. Гэта ж не выпадковасць, відаць, вось дзіцячыя гады, дзяцінства яго засталося, жыло в ім самім, жыло тое, што ён пачуў, пабачыў, зведаў у дзяцінстве. Іначай, напэўна, наврад бы некто з Ленінграда, ён жа жыў у Ленінградзе, да? Некто ленинградец поехал бы в эти болоты, в эту дрыгву, именно тому, что это его родима, именно тому, что он открывальник, першооткрывальник таленту, истории, культуры увогуле, духовной культуры, материальной культуры народа, вот он и приезжал.
Напевно, б так не дочакалися б ягоныя рэспандэнты, так, по-навуковому, Олеся Касков, які б записываў бы. Вот. А дякуючи Серж-Путовскому, открылись и вот такие глухие абсолютно, адрезанные от свету некалі мясціны. І таму вельмі цікавыя для фалькларыстаў, этнографаў да нашых нават дзён. Рабіліся спробы, вот і Лев Барах, і многія іншыя, і той же Владимир Касько, да і я, вот, спрабавалі. Потому что, сапраўды, не верилось, что вот были таленавітыя і зніклі. Все-таки спадчына перадаецца. Ну, але ж табе пашанцавала. Одну з казачніц ты все ж таки заспеў. Да, она аккуратно этой улице жила. Это Матрона Савеня. Матрона Савеня, для якой я столькі казак цудоўных запісаў. Я уяўляю казачнікаў, з якімі меў справу Серж-Путовскі. Мне здаецца, яе казкі ну, не горшыя, чым некалі былі у Серж-Путовска. Это некие, ну просто, ну то пощастило просто. Померла мать, а покинула девочку. А мачеха ненавидела. Да батька каже, в'яжи куди хочеш на господара. Бо я жить не буду. А ты ее нигде не завезешь. Так он запрог коня, да посадил на возе, да повез у леса, не повез. А в лесе лежить гатака толста хвоя. Так он посадил на той хвої. Да каже, сиди, дочушка, а я накладу гню, да и сиди, а я поеду дров щекти. Так эта девочка сидит, думаю, правда, что дрова щекта. Сидите, лето огню. Так за ночь, якія ясика звери у лесі, всі перебігли повз її, ніхто її не зачепив. А бежить мышка. Да каже, девочку, рыбочку, ходим со мною в мою хатку жить. Наша вёска – одна из самых старейших вёсок у раёне. Яе ўзрост налічваецца 470 гадоў, а гэта амаль палавіну тысячагоддзя. Спрадвеку на нашай зямлі чудзенскай жылі таленавітыя людзі. Наша вёска – вёска казачнікаў. Менавіта каля нашай вёскі на хутары Шарпутоўшчына прайшло дзяцінства вядомага этнографа Александра Серж-Путовскага. Тут ён пачуў першыя свае казкі, легенды і паданні. І менавіта сюды, у нашу вёску, ён прывёз сваю першую этнаграфічную экспедыцыю, каб запісаць гэтыя казкі. Больш чым 50 казак запісаў Александр Казімірович ад нашых аднавяскоўцаў-казачнікаў. Гэта ад бабкі Матруны, ад казачніка Гаравых, ад Данілы Куляша і ад Рэдкага. Багатую спадчыну пакінуў пасля сябе вядомы этнограф. У анкеце, запоўненай уласнаручна Серж-Путовскім, гаворыцца, што ён з'яўляецца аўтарам 45 навуковых прац, прыняў удзел у 25 навуковых этнаграфічных экспедыцыях. Сёлета спаўняецца 145 гадоў з дня нараджэння вялікага этнографа, і мы зноў пералістваем яго творчую спадчыну. У навуковых працах Александра Казіміровича сабрана мудрасць чалавечая. І гэта зусім не важна, якое стагоддзе на дварэ. Законы чалавечага быцця не мяняюцца. Прапануем вам паглядзець казку, запісаную у нашай вёсцы ад казачніка Данілы Куляша. А называецца казка «Дзеўкі і чорт». Жыў калісьці адзін чалавек. Ён рана заўдавеў і застаўся толькі з маленькаю дачкою. Сіротка была прыгожая ды здатная, але ж ці можа па гаспадарцы дзяўчо ўправіцца? Таму вырашыў чалавек ажаніцца. І ўзяў ён нарэшце адну ўдаву, ды яшчэ з дачкою. Па немалым часе пайшла ў хаце калатня ды сварка. Што ты тут рассеўся, пень стары? Навось табе вядро, хоць вады прынясі, ці дров. Нічога па гаспадарцы не робіш. Уже дзед. Не ўзлюбіла яна падчарыцу, пачала яе зневажаць ды папікаць. Гэта не так. І тое не так. Бязрукая ты, ці няўмекая. Вось, на табе мяшок. На млын схадзі, мукі змялі. Хлеб пячы трэба. Девонька, рыбонька, ходи сама на игрыше.
Ой, як же я пайду, калі я босая? Вось у чаравічкі. Як же я пайду ў чаравічках без панчох? Мяне ж дзеўкі засмяюць, скажуць, нейка прасталытка. Ды фартушок у мяне непрыгожы, і камізэлькі няма. Прынясу табе панчохі і камізэльку, усё, што захочаш. Запой пеўніку, не аддай няпэўніку, чорнаму, камлатаму, страшыдлу рагатаму. Ось табе Ваня. Хутчэй пранася. Ну, хадзі на яшчэ. Ты што, кпіш, ці што? Як жа я пайду ў беседу, калі ў мяне спадніца бы заткала? Ну, гэта не бяда. Духам прыстае спадніцам. Запой пеўніку, не дай няпэўніку, чорнаму, камлатаму, страшыдлу рагатаму. Дзякуй табе, сонейка ясная, што ўстала, чорта рагатая прагнала. Мы с тобой на улице Першопочатковой. Вот это самая старая улица, Гамовная улица. Есть пригожейшие, но это самая великая и самая старожитная. И она, памятая Сершпутовская, памятая с того конца Каршмою, посередине, ближе до того конца, хата лесника, незвычайного лесника, а Данила Куляша. Що він тобі говорить? Казочника, смовутого казочника, автора «Пана наука», Полешуки и полевики и так далее. Это был строгий человек, яким повинен быть лесник. Парадок был лес. Только, каже, выходить у лес, гукне, реха по всем лесе такий голос смел, что усе навтеки. Хто в грибах, хто в ягодах, хто з сякерами, боялися його. А мені ще, мало того, пощастило, маленький я тоді був, відати сина Данила Куляша, який так само був вельми говоркий, ба-ба-ба-ба-ба, їдять тебе мухи з комарами, помню. Але розкази, які його були, і він, розказчик був, обступали його так само, відать, об'являє, як його батько. От. Але це вже розказував про царське військо, про службу, де служив у царському війську. Ну, на жаль, вельми цікаво було, але мало що запомнилось. Ті казки, Лесь, які ось ти змог записати від Матруни Савенні, наколькі вони оригінальні, ці ось є їх варіанти, скажімо, Сершпутовської вогорі, кілька казок я тобі нарозказував. Записав я, конечно, больше, чем опубликовал, так? А то, что надруковано в книге, «Чисто все нечистое боится», это оригинальные каски. И мне про это говорили и ученые. Я цікавився, и Барах там, и іншие, что это оригинальные каски. Во всяком разе я не сустракав еще подобных нават сюжетов. А коли нават я и сустрев, скажем, подобный сюжет, то сам стиль рассказчика, он робить її оригінальною, неповторною, тому що кожний розказчик, який пише Сершпутовський, це самобитний чоловік. Як індивідуальний, такий ж, як і письменник. І в этом так само, конечно же, повтор не може. І просто доводиться пошкодовать, что Матрона Савенні була апошняя казочница Чудина. Обмялела, ператварылася ў стралу меліярацыйнага канала некалі пакручастая з загадкавымі вірамі лань, па якой яшчэ на маёй памяці плаваў на пракаветным чоўне бацька Алеся Каско. Перавяліся на Палесе і казачнікі, і нават сваёй палескай песні не было каму згадаць у ладных чудзінскіх хатах, як адрэзала. І толькі на другім канцы Ганцавіцкага раёна знайшлі мы тое, што шукалі, і пачулі тое, што чуў, напэўна, стагоддзя таму нястомны збіральнік палескага фальклору Александр Сершпутовскі. Як под дубом дубушком ячмень молотів, ой-ой-ой, ячмень молотя.
ляжить. Ой-ой-ой-ой, кладочка ляжить. А на той накладочці молодчик стоїть. Ой-ой-ой-ой, молодчик стоїть. Дай чешеюн кудрики, жартим грабушку. Ой-ой-ой-ой, жартим грабушку. Дай пускає почоси на ніс на воду. Ой-ой-ой-ой, на ніс на воду. Дай пливете почоси до мого роду. Ой-ой-ой-ой, до мого роду. Это святая для меня человека, який уже немало ведает, что зробив Серж-Путовский в Мясцінах. Тут он немало жил. Полгода всего было, коли приехали з Белевич з-под Мазыра бацькі. Бацька был, занимался лесом, лесчиком был. Это его уладанне, поэтому тут багато лесу было. И тут пришло его дитинство и юнацтво. Он вучився в школі у Червоній Слободі, Визна тоді називалося, Визна. Саме старожитне вельми поселище. Вот. І він сюди приїжджав на канікули, бував тут постійно. Бо він і до того, ще не будучи вченим, захопився от той говоркою, яку він чув вокруг себе, людською мудростю, людським занятком, які на всі руки майстри були. От, скажімо, зараз борт висить на дубе, на этом же хуторі, а його ціла праця є, бортництво. Отсюль, через лань, а тоді у кожного чоловіка був човен. Ну, і він це згадує у своїх спомінах. Право сідав у лодку, але вже не для того, щоб переїхати, переплыть у бок дорогу Чудин, а просто поговорити з людьми. І тут же, він каже, хистаючись в этом човне, я записываю їхню говорку, просив згадати, що збило, історії самі різні, а коли траплявся казочник, то тим поготов я вже не відпускав, я вже старався все виводити чоловіка, що тільки він вмів. Ну, це великий, конечно, великий подвиг Олександра Серж-Путовського, як патріота. Вже досвідчений у тим, що зробив наш продок в 70-х годах, коли приїхав сюди з народ побити. Я просто був здивлений. Не було фотоапарата шкодою, але блокнот був. З ручкою я замалював дерево, вельми символічне. Доволі стройний дубок, але справа тим, одна галина угору, зеленая, а другая униз, засыхая. Вот. И мне тогда подумалось, а что возьмет вверх? Вот. Забудется, зарастет эта местина, снова хмызняком, ті все-таки одродится, станет прокладеться сюда стежка людская. Я верю в то, что будет стежка, и она есть.